Сёння любы мінчанін альбо жыхар сталічнага рэгіёна мог на час стаць шумахерам ці Алонса. Ехаць на Формулу-1 для гэтага не прыйшлося, бо аматарскія кросавыя гонкі прайшлі на стадыёне «Зара» ў пасёлку Баравая. Наш корэспандэнт Алексей Кондратенко адправіўся на спаборніцтвы і ледзь не асвоіў экстрэмальны стыль кіравання. І яшчэ, як не на трэкавых гонках, любы аўтаматар можа памерацца з сіламі з прафесіяналам. Для таго, каб сесці за руль такога аўто, вам нават спартыўная ліцэнзія не спатрэбіцца. Усяго ў гонках прынялі ўдзел больш за 40 спартсменаў, у асноўным з Мінска, але цікавасць праявілі і гомельскія аўтаматары. Машыны ва ўсіх аднолькавыя, іх даюць на месцы. Стаць аўтагоншчыкам зусім не складана. Для этого не надо иметь ни особых навыков, ни прав для управления автотранспортным средством, ничего. Нужно просто прийти, сказать «я хочу», проехать пробный заезд, попробовать, получить пару консультаций. И, в принципе, вы уже можете называться автогонщиком-любителем. Першыя заезды, як кажуць, на вылет. Перамагае той, у каго лепшы час, самы хуткі. Кваліфікацыю прайшлі 10 гоншчыкаў, а ў фінале змагаліся толькі трое. Прыз, вось такі кубак, адрэналін і добры настрой. Хоць такое раллі і можна назваць даступным аўтаспортам, але ў ім, кажуць, профіт толькі на поспех нельга разлічваць. Удача в автоспорте, удача не более того. То есть надо, конечно, уметь что-то делать, правильно заходить в поворот, правильно крутить рулем, нажимать на газ вовремя. И без тренировок ничего не будет, в любом случае. Только это. Тренировки, тренировки, еще раз тренировки. Наступнае спаборніцтва на кубак Багі-цэнтра пройдуць праз 3 тыдні. Месца аўтабаталій тое ж. Стадыён «Зара» у Баравой. Алексей Кондратенко і Юрий Никитюк, агентство «Теленовин».